Добрый день, шановное господарство, шановные сябры. Видеоблог Вячеслава Сивчика, и я сам Вячеслав Сивчик. У нас уже традиционная передача «5 падзей». Гэтые 5 падзей сегодня будут с минулого тыдня наступные. Первая падзея – это 35 годов стварэння Белорусского народного фронта адраджэння. Другое – пахаванне белорусского вайра в Коломыі, в Украине. Третье – 80-годие знішэння Менского гетто. Четвертое – саммит в Пекине. Один пас, один шлях. И пятое – это зворот президента Байдена до своего народа. Шановные сябры, мы только начинаем свою працу. Тому, коли ласка, комментуйте, подписывайтесь. Давайте информацию о том, что есть такой видеоблог, який не может існувати без ваших питань. И отказываючи на ваши питания, далее я буду вести гэтые передачи. В Червоном костеле 80 годов тому назад, 19 кастрычніка 1988 года, как вы все ведаете, отбылась знаковая падзея для всей Беларуси. Был створаны аргкамитет Белорусского народного фронта адраджэння. Это был первый массовый некоммунистичный рух, який и привел до перемоги белорусского народа, коли 25 жніўня 1991 года была адроджена белорусская державность. Было вельми серьезные часы, коли вырашалось все литерально день в день. И именно это на тым паседжанні было бачна и моц нашей элиты, особливо дзеячоў культуры, и персональная могутность такого великого белоруса, як Василь Быков. И это такая стартовая пляцоўка для всем ведомых сегодня политиков, в первую чергу Зенона Пазняка, який стане старшинёй Белорусского народного фронта. А лишь не будем забываться, что в аргкамитете БНФ был и Нобелевский лауреат Олесь Беляцкий, и іншие представники уже молодевых структураў, которые были цалкам антикоммунистичные, и якія таксама шмат што зрабілі для перамоги белорусского народа в той час. Бо якраз перамогаў нам зараз вельмі моцна не хапае. Это был вельмі светлый день, и уже литерально праз пару тыдняў вся краіна на дзеды даведалася, что есть Белорусский народный фронт адраджэння, потому что менские улады не дозволили дзяды, традиционное белорусское мерапрыемство, ужили силу, ужили гвалт. Была вельмі моцная реакция не только в Беларуси, а лишь в іншых краінах. Так пачыналася беларускае адраджэнне, якое мае уже перамоги, а лишь перамоги патрэбныя наперадзе. Шановные сябры, свой до своего по свое. Вот тут может быть информация о деятельности белорусских ремесленников, белорусских предпринимальников, белорусских инициатив розного кшалту. Коли я буду давать информацию для белорусов, то, что им треба ведать для себе. Бо наша нация мусить гартаваць все силы, якія ёсць. И вот гэты лозунг, и он стары, и он будет лозунгом вот гэтых маленьких вставок в этой традиционной передаче «Свой до своего по свое». Сумная падзея чарговая пришла из Украины. 21 кастрычніка в городе Коломыя, это Ивано-Франковская область Украины, был пахаваны белорусский вояр, який героично загинул на фронте. Мы ведаем только его позывны. Информация шла от городских уладов города Коломыі. Светлая память беларусу, які загинул за Украину. Гэтая сумная, трагічная навіна мусіць нас всіх іще. Гэтая трагічная навіна мусіць іще нас всіх звярнуць увагу на яшчэ одну праблему. Беларусы змагаюцца за Украину. Яны змагаюцца ў розных структурах. Некоторые из гэтых структурах вельмі вядомыя. Частка беларусаў змагаецца в іншых структурах. Гінуць людзі. І на вялікі жаль, нам нельга дапускаць, каб было тое, што робяць заўсёды спецслужбы
з беларусамі, калі просто знікаюць імёны герояў. На вялікі жаль, тая страшная вайна, якая ідзе ва ўкраіне, а вы ведаеце, што на мінулым тыдні адбываліся вельмі жорсткія баі практычна па ўсёй лініі расійска-украінскага фронта. Тое, што гінуць ваяры, гэта дадзенасць, якая якраз прынесена гэтай жахлівай вайною. Але ж пры гэтым у меня абсалютна няма ўпэўненасці ў тым, што беларусы будуць ведаць імёны всіх беларускіх герояў, якія загінулі ва ўкраіне. Калі шчыра, я не ведаю, што в гэтым кірунку можна зараз зрабіць, але з гэтым відэазваротам я звяртаюся да тых людзей, якія валодаюць інфармацыяй пра загінуўшых беларусаў. Размова ідзе пра весь перыяд расійска-украінскай вайны, пачынаючы з 2014 года да сённяшняга момента. Натуральна, трэба ствараць такі спіс, натуральна, трэба ствараць такі мартыралог, бо тое, што кажуць, што быццам бы спецслужбы не ведаюць, хто загінуў, мне здаецца, это проста абсалютная хлусня. А вось людзі якраз не ведаюць імёнаў і прозвішчаў тых ваяроў, которые загінулі. Так, Беларусі тэрор, так, Беларусі рэпрэсіі. Але рэпрэсіі па людзях, якія ваявалі ва ўкраіне, іхніх родзічаў, яны адбываліся і да 2022 года, яны будуць адбывацца і далей. Я не ведаю, якім чынам можна будзе зрабіць так, каб мы заставаліся з праўдай, бо людзі адрозніваюцца ад всех іншых яшчэ і тым, што ў них ёсць памяць. І памяць не можа быць безыменная. Вось гэтае пахаванне, якое адбылося в Калымыі, яно не было безыменнае. Беларускага ваяра ушанавалі, беларускага ваяра пахавалі. Я вельмі хацеў бы, каб імёны всіх беларускіх герояў яны былі вядомы менавіта беларусам. Бо нягледзячы на тое, што гінуць нашыя ваяры за Украіну, яны імкнуцца зрабіць все дзеля того, каб была вольная Беларусь. Свой да свайго па свае. Ствараецца Беларуская асацыяцыя палітвязняў даволі. Всім, хто зацікаўлены в яе дзейнасці. Все палітвязні, якія чуюць меня, калі ласка, звяртайцеся. Гэтая арганізацыя ўжо ёсць в соцсетках. Адпаведныя координаты будуць замацаваны в каментары. Далучайцесь да арганізацыі, якая павінна адстойваць інтарэсы беларускіх палітвязняў, якіх, на вялікі жаль, зараз вельмі шмат. Трымайцеся сваіх, свой да свайго па свае. Яшчэ адзін сумны юбілей с нашей бацькаўшчыны. 21 кастрычніка 1943 года было знішчана Менскае гета. Гэта адно з самых вялікіх гетаў, якое было на тэрыторыі былога Савецкага Саюза. Знішчана там было каля 90 тысяч чалавек. Страшная трагедыя. Мы в Беларусі праводзілі акцыі і на яме, і в іншых месцах. Гэты трагічны дзень 21 кастрычніка. Бо Халакост ёсць злачынства. Злачынства нацызма асуджаны Нюрнбергскім трыбуналам. І немагчыма пра гэта забывацца. На вялікі жаль, сёння в Беларусі кіруе лукашэнкаўска-пуцінская банда. І калі я чытаў, напрыклад, таго же Хренова, які разважаў пра страшную трагедыю менскіх габрэяў, Менскага гета, то я не мог не падумаць, як могуць людзі, якія сёння з'яўляюцца спадчыннікамі і Сталіна, і Гітлера, яшчэ спрабаваць падымаць гэтыя тэмы і штосьці пра гэта казаць. На вялікі жаль, другая сусветная вайна, яна прынесла вельмі шмат трагедыі беларускаму народу. В тым ліку практычна былі знішчаны традыцыйныя нацыянальныя меншыні в Беларусі, і габрэі, і
дасталося іншым нацыянальным меншыням. Практычна Беларусь пасля Другой сусветнай вайны вельмі шмат што згубіла. Вот гэтыя часы, калі адбылася ўжо тэрарыстычная атака Хамас на Ізраіль, калі вайна в Ізраілі, трагедыя Менскага гета мусіла быць першай навіной для ўсіх беларусаў. На вялікі жаль, гэта не так, і мы бачым, што сённяшні рэжым, ён спрабуе гэтую дату зноў-такі выкарыстаць дзеля таго, каб апраўдаць сваё існаванне, свае рэпрэсіі, свой тэрор. Быццам бы ёсць розніца ад таго, хто праводзіць тэрор супраць мірнага насельніцтва. 80 гадоў таму назад гэта рабілі нямецкія нацысты. Сёння в Беларусі гэта робяць рашысты-лукашысты. І на вялікі жаль, і тая дата, пра якую я кажу, гэта ёсць напамін нам і в пэўнай ступені пагроза будучыні. Таму што на вялікі жаль, нягледзячы на асуждзенне нацызма, сёння існуе не менш злачынная ідэалогія расійскага імперыялізма, якая несе людзям рэпрэсіі, тэрор. І тое, што в Беларусі яшчэ сёння ёсць людзі, якія не разумеюць, што есть знак равенства паміж нацысцкімі, камуністычнымі і лукашэнкаўскімі рэпрэсіямі. Свой да свайго па свае. Шановныя беларусы Варшавы і прыяцелі Беларусі, калі вы хочаце ў дзень паесці, смачна паесці, запрашаю вас в беларускую кавярню, якая знаходзіцца па адресу вуліца Кашуковая, 30/2 у Красавяка. Працуе яна ў дзень з 10 до 19 гадзінаў, выходны суботу. Калі ласка, наведвайце. Гаспадар гэтай кавярні, спадар Владимир, будзе рады пачуць і беларускую мову, і все іншыя мовы. Смачна есці. Свой да свайго па свае. Чацвертая навіна. Гэта той саміт, які адбываўся в Пекіне. Саміт «Один пас, один шлях», ці як некаторыя беларускія газеты пішуць «Один пояс, один шлях», дзе сабраліся прадстаўнікі 21 краіны. Ёсць вельмі вялікая небяспека, што все гэтыя гандлёвыя, эканамічныя рэчы, якія прапагандуюцца уже некалькі дзесяцігоддзяў Кітайскай Народнай Рэспублікі, яны будуць выкарыстаны в тым ліку і для таго, каб той свет, які мы ведаем, быў перафармаціраваны праз Трэцюю сусветную вайну. Натуральна, беларусаў найбольш цікавіць тое, што на гэты саміт не запрасілі ці не прыехаў, просто, можна сказаць, Александр Лукашенко. Гэта аддзельная тэма, она вельмі сур'ёзная, таму што трэба рабіць перадачу наогул пра адносіны Беларусі з КНР. Я хацеў бы нагадаць, што віншавальная тэлеграма з Пекіна ад кіраўніка Кампартіі Китая Сі прыйшла першая в 2020 годзе. Ён апярэдзіў нават Пуціна. Тэма эта вельмі сур'ёзная. Мы покуль гэта просто канстатуем тое, што Лукашенко не змог прабіцца на гэты саміт. Гэта дастаткова пагрозліва і для яго асабіста, і гэта дае дастаткова сур'ёзныя падставы сцвярджаць аб тым, што в нашым рэгіёне магчымы нейкія забурэнні нават бліжэйшы час. Цікавым было тое, што на палях гэтага саміта адбывалася дастаткова шмат сустрэчаў. Як вы ведаеце, адбылася сустрэча Пуціна з Орбанам, прэм'ер-міністрам Венгрыі. Гэта абсалютна абуральна. Тое, што краіна Еўразвяза прымала ўдзел у гэтым мерапрыемстве, таксама вельмі вялікае пытанне. Але ж наўпроставыя спаткання лідера еўрапейскай краіны, краіны, якой уваходзіць Еўразвяз,
з тэрарыстам, з чалавекам, в адносінах да якога ўжо выдадзены ордер на арышт Международного суда, но это просто недопушчальна. Я хотел бы нагадать, что Венгрия проводила и антибелорусские деяния. Хотел бы нагадать, что Венгрия вызнала злочинцу Лукашенко как президента, и что амбассадорка Венгрии вручила недзе месяц тому назад верительные грамоты Лукашенко. Белорусы Варшавы другого кастрычніка пратэставалі супраць гэтых антибеларускіх дзеянняў, якія недапушчальныя для еўрапейскіх краінаў. І тады нарадзіўся такі лозунг падчас акцыі: «Беларусь в Европу, Орбана в Ростов». Вось на вялікі жаль, да Ростова трэба было бы адправіць дастаткова шмат дзеячоў, і вельмі кепска, што кіраўнік еўрапейскай краіны праводзіць зараз прамаскоўскую палітыку, разрывая практычна тое адзінства, якое было дасягнута і в межах агрэсіі России супраць Украины и по других пытаниях. Это просто вельмі небяспечна. И тому для меня самое пагрозлівае, что было на гэтым саммите, это менавіта тая сустрэча, про которую я казал. Яна маюць не толькі адценак антиукраінскай, гэтая сустрэча мае і вельмі пагрозлівы антибеларускі матыў. Потому что нельга допускать, каб краіны дэмакратычнага захада чарговы раз змірыліся з тэрорам і рэпрэсіямі рэжыма Лукашэнкі, бо вручаючы верільныя граматы практычна падтрымліваецца менавіта тэрор і рэпрэсіі. Свой да свайго па свае. Вось гэтым месцы может быць інфармацыя о вашай ініцыятыве, о вашай акцыі, о вашай дзейнасці, калі гэтая дзейнасць і ініцыятыва беларуская і калі гэта несе карысць беларусам. Калі ласка, звяртайцеся, буду агучваць в межах свой да свайго па свае. Ну і апошняя навіна. Гэта зварот в чацвер прэзідэнта Злучаных Штатаў Байдена да сваёй краіны і да свайго народа. Вельмі важная прамова, потому что практычна, як і некаторыя іншыя дзеянні, это адбываецца перафарматаванне сённяшняга света. Вы ведаеце, што адназначна быў падтрыманы Ізраіль, і Ізраіль і Украіна былі в прамове Байдена, в его дзеяннях, в его звароце, аб тым, каб аказаць тэрміновую дапамогу аднім пакетам. Так вось, Украіна і Ізраіль аказаліся абсалютна в адным полі. Ці добра гэта, ці дрэнна, пра гэта таксама трэба разважаць дастаткова доўга. Я только хотел бы нагадаць сваім гледачам тое, што створана была коаліцыя на падтрымку Украіны, она дастаткова была магутная. І вайна в Ізраілі, яна ставіць пад пытанне некаторых удзельнікаў гэтай коаліцыі. Таму што звяртаю вашу увагу не толькі на візіт Байдена в Ізраіль дзеля того, каб падтрымаць ізраільцян, якія былі пад тэрарыстычнай атакай Хамаса, але ж яшчэ звяртаю увагу на тыя дэманстрацыі, якія адбываюцца в старай Европе, адбываюцца яны нават і в сходняй Европе, бо, напрыклад, в Варшаве таксама нават была акцыя в падтрымку палестинцаў, чаму я здзівіўся, натуральна, яна была не шматлікая. Але ж уже цяпер бачна, што калі казаць пра сусветную палітыку, што левацкія структуры, яны будуць спрабаваць раскалываць тую коаліцыю, якая створана была на карысць Украіны, менавіта выкарыстоўваючы вайну в Ізраілі. Гэта уже бачна. І на вялікі жаль, вельмі вялікая небяспека того, што арабскія краіны, яны могуць адвярнуцца ад Украіны. Гэта страшна, таму што арабскіх краінаў таксама вельмі шмат.
І вельмі хацелася бы, каб тэрарыстычная арганізацыя Хамас была нейкім чынам ліквідавана, каб гэта не была ўлада в секторе Газа, а яшчэ адначасна, каб не гінулі людзі, каб не было такіх грамаднейшых ахвяраў сярод мірнага насельніцтва, бо вот гэтыя падзеі, якія адбываліся на мінулым тыдні на ўзроўні геапалітыкі, яны якраз паказваюць тое, што небяспека Трэцяй сусветнай вайны, яна проста павялічылася. І на вялікі жаль, гэтая вайна таксама можа не толькі не абмінуць нашу бацькаўшчыну Беларусь, а наша краіна можа зноўку стацца сур'ёзнай ахвярай гэтай вайны, бо на яе тэрыторыі могуць адбывацца вельмі моцныя вайсковыя аперацыі насуперак здароваму сэнсу, насуперак нават геаграфіі. Вінавата ў гэтым менавіта тая лукашэнкаўска-пуцінская банда, якая кіруе Беларусю, якая вовсю рыхтуецца да вялікай вайны. І вось на вялікі жаль падзеі, якія адбываліся ў міжнароднай павестцы в свеце на мінулым тыдні, яны паказваюць тыя контуры, як гэтая вайна можа адбывацца. Шановныя сябры, заставайцеся з намі, калі ласка, падпісывайцеся, калі ласка, каментуйце, абавязкова задавайце пытанне, абавязкова кажыце, пра якія падзеі гэтага тыдня трэба сказаць гэтай перадачы. 5 падзей ад Вячеслава Сіўчыка. Акрамя таго, у бліжэйшы час мы пачнем іншыя, будуць іншыя відео на маім канале. Абавязкова з'явяцца відео, прысвечаныя палітвязням, таму што рэпрэсіі нарастаюць. Вельмі шмат зараз за кратамі людзей, якія маюць проста гістарычныя заслугі перед беларускім народам, і на вялікі жаль пра іх маўчаць. Спрабуем пра гэта таксама казаць. Дзякую вам за ўвагу. Беларусь жыла, жыве і будзе жыць. Жыве Беларусь!